І сярод інді-распрацоўшчыкаў, то бок тыпу незалежных ад выдаўцоў, існуюць, не скажу, што зоркі, але ж даволі вядомыя майстры, за плячыма якіх ёсць удалыя праекты. Так, Еб Карлсон, што працаваў над даволі вядомым Limbo 2010 года, стварыў індюшку галаваломку, якую прадажная прэса і прыкормленыя капіталістычныя акулы гейм-журналістыкі хвалілі з усіх адтулін. І вам індзі-гульня года, найлепшы візуал і рознага шмат чаго. Мы, канешне, не прайшлі міма, а прайшлі разам на стрымах і ёсць што распавесці. Вітаю на канале Рудзі. Сёння мы паспрабуем угледзець прыкметы геніяльнасці ў гульні Cocoon. Тут трэба выбачыцца перад гледачамі за маю англійскую. Вельмі складанае слова. Ці як ласкава называлі яе на стрымах Cocoon. Галоўны герой нейкі жучок, які боўтаецца па розных сусветах, гэтыя же сусветы разнакаляровымі шарыкамі, на спіне і цягае. Такі скарабей з яго гноем, які пхне сабе ўсё жыццё. Хто мы такія, што вакол адбываецца і галоўнае навошта, паспрабуем даведацца па праходжанні, але ж зрабіць гэта будзе вельмі складана. Тут ніхто не гаворыць ад слова зусім. Ні падказак, ні тэкстаў, ні надпісаў, нічога. Адзіныя літаркі, якія вы ўбачыце, гэта галоўнае меню з наладамі, так што можаце мову браць хоць кітайскую, тут гэта не важна. Важна быць уважлівым і звяртаць увагу на асяроддзе. Гульня вандроўка галаваломка, дзе мы будзем вырашаць розныя задачы. Спачатку яны, канешне, вельмі лёгкія, але з часам набіраюць абароты з самых простых. Націсні, адчыні, пяройдзе да даволі мудрагелістых. На іншае марнаваў хвілін па 10 можа, пакуль датумкай, што трэба зрабіць. Але суперскладанымі іх назваць цяжка. У нас ёсць розныя шарыкі, кожны з іх валодае сваімі унікальнымі асаблівасцямі і, што галоўнае, кожны з іх з'яўляецца сусветам, у які можна трапіць. І туды занесці іншы сусвет у выглядзе другога шарыка. То бок задачкі, як вы, думаю, пачынаеце разумець, будуць выходзіць за мяжу таго, што бачыце. Гэтакі портал, у якім, зайшоўшы ў адзін сусвет, можна выйсці праз некалькі іншых. Гучыць складана, але з цягам часу зловіце сэнс і пачняце гэтым карыстацца. Журналісты і розныя дызайнеры хваляць гульню за вось усё, што аўтары тут навыдумлялі. Можна дакладна адзначыць, што атрымалася важнае. Цалкам без тлумачэнняў з боку гульні вы можаце спакойна прасунуцца наперад і зразумець, што ад вас хочуць. Усё нібыта на сваіх месцах, і калі нешта адрознае ад асяроддзя, значыць, з гэтым нешта можна зрабіць. І праўда, гэтаму яшчэ дапамагае толькі адна кнопка ўзаемадзеяння, так што складана не туды торкнуць ці не так выкарыстаць прадмет. Як бы дыяпазон магчымасцяў не самы шырокі, каб у ім заблукаць. Задачкі іншыя сапраўды нестандартныя, выклікаюць цікавасць і могуць нават прымусіць вас паднапружыцца, тое добра, але часцей яны, канешне же, даволі простыя. Але ж калі яны робяцца складанымі, гульня раптоўна скончыцца. На праходжанні недзе якіх 5-6 гадзін. Ды і агулам яны ўсё ж прасцей, чым, магчыма, пра іх думаюць распрацоўшчыкі. Свой патэнцыял яна намагаецца раскрыць толькі пад канец, калі трэба трымаць у галаве і на спіне некалькі сусветаў, схаваных адзін у аднаго, як тая матрошка. Разам з тым, тут нават ёсць босы і бойкі з імі. Не зусім бойкі, колькі арэна, дзе трэба шыбка перасоўвацца, ды пару разоў паўтарыць нейкі алгарытм. Нічога складанага і супервау. Больш для разнастайнасці дадалі, каб мазгі крыху адпачылі, даўшы папрацаваць рукам. Гейм-дызайнеры сапраўды няблага папрацавалі, каб узроўні былі лагічныя і праходзіліся без дапамогі. Праўда, яны да таго яшчэ прамыя і амаль не маюць адхіленняў. Складана заблукаць. Пры гэтым не пагаджуся, што яна вельмі атмасферная ці нейкая візуальна унікальная. На фоне грае класічны для такога тыпу і скайфая эмбіент. Спроба вас паглыбіць, вакол нічога не зразумела, біёмы з іншапланетнымі раслінамі і механізмамі, нібыта згубленыя ў хвалях часу. Магчыма, закінутая тэхналагічная цывілізацыя гэтых жукоў ці ў прынцыпе інсектоідаў, сустракаем нейкіх жукоў-продкаў, што гэта нашыя продкі даведаўся толькі з дасягненняў у стым. Настолькі тут усё не тлумачаць. І цалкам я не быў уражаны працай дызайнераў, бо звычайныя біёмы
пустыня, нейкая багна з вуглаватымі галінамі і востракрылымі птушкамі. Адзін з узроўняў увогуле быў як Скорн. Памятаеце гульня пра органы і вантробы, па якім мы хадзілі. І тут ён выглядае зусім неяк спрошчана, без натхнення, без стараннасці. Як і шмат што яшчэ. Яно намалявана ўсё звычайна, як можна зараз сказаць, бо бачылі не адзін такі інді-праект. Нічога супер такога. Такі серадняк. Мне дакладна не хапіла унікальнасці і візуальнай індывідуальнасці праекту. Геймдызайн, то бок тое, як уладкавана гульня, зроблены добра, нічога не трэба тлумачыць геймеру, ён інтуітыўна робіць усё сам, а вось з дызігнам не дацягнулі і месцамі выглядае як, не ведаю, 3D-графіка з нулявых. Просто паглядзіце вось гэты ўзровень, крышталікі, неяк усё не цягне на 2023. Магчыма, усё зроблена наўмысна і ў гэтым закладзены глыбокі сэнс. Мастак так бачыць, але ж я да яго не датумкаў. Не злавіў і вайба гульні, нейкага паглыблення, хоць шчыра намагаўся. Задачкі месцамі цікавыя, хаця большасць гульні простыя. Прабеглі ды забылі. Хутчэй усяго праекту выдалі аванс за імя распрацоўшчыка, і гэты аванс проста не паспеў растраціцца за 5 гадзін. Калі ў вас ёсць геймпас, пагуляйце. Калі няма, можаце не ляцець валасы назад і набыць потым за найменшы кошт. Хаця ўжо праз тыдзень прадавалася са скідкай у 20%. Такія пірагі, мои паважаныя гледачы. YouTube не разумее беларускі контент і не прасоўвае яго, таму калі ласка падзяліцеся гэтым відэа з сябрамі, націсніце панскі ці паненскі лайк, ды напішыце шляхетны каментарый, каб прабіць гэту сцяну. Звярніце ўвагу на YouTube канал Рудзі стрымы, на якім па выхадзе ў бліжэйшы час плануецца праходжанне Alan Wake 2, і дзе можна ўжо паглядзець цалкам Cocoon, калі пасля агляда вы не збіраецеся яе набываць, але хочацца даведацца больш. Дзякуй вялікі спонсорам з Patreon і YouTube за вашу падтрымку і ранні доступ да гэтага, як і да астатніх відэа наўпрост перад вамі. Гэта быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч.